Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Як ваш настрой, сябры? У мяне цудоўны, толькі я сёння паглядзела ў акно, а там Лесік на прабежку выйшаў. Скача па снезе, раз, два, тры, чатыры. І мне адразу так холодно стало. А што тут такога? Я даўно прызвычаіўся. Кожную раніцу ў любое надвор'е выходжу трэніравацца. Так вушы можна адмарозіць і нос. Калі я займаюся, я не мерзну. А потым Лесік вяртаецца ў наш цёпленькі добраранак. І мы яго частуем цёпленькім чаем. Затое мне пасля добрай зарадкі ніколечкі не хочацца спаць. І я ўвесь дзень вельмі бадзёры. А яшчэ гэта добрая загартоўка. Ты, Лесік, загартоўвайся, а я вясны пачакаю. Тады і пачну загартоўку. Можа, я з табой, Касечка? Ну, як хочаце. Тады хаця б не забывайцеся рабіць ранішнюю зарадку ў пакоі. Прапануем з нашымі гледачамі зрабіць цудоўную зімовую зарадку. Давайте уявим, что мы маленькие снежинки и повольно танцуем. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Якая ж гэта зарадка? Самая зимовая. Прысіданне ці адцісканне рабіць не абавязкова. Можно просто потанчить. Это и добрая тренировка для ручек и ножек, и цудовный настрой. А зараз давайте уявім, што мы робім сляды на снезе. Пройдите, як хитрая лиска. Прыкладна вось так. Ага. А зараз давайте пакруцім галавой, як гэта робіць паўночная сава. У один бок, а потым у другі. У один і у другі. Сябры, як у вас атрымліваецца? У мяне все атрымалася, а у вас? У мяне таксама. А цяпер давайте уявім сябе весёлымі снегавічкамі і праверым, ці ўмеюць яны усміхацца. І у наших глядачоў таксама ўсё атрымліваецца. Усе яны маюць цудоўныя усмешкі. А зараз самы час трошки перадыхнуць пасля нашай зімовай размінкі і паглядзець мультфільм. А як ви думаєте, який дом можна лічыць самым утульным? Пакойчык у нашым добраранку якраз такі. А ведаеце, што ў розных кутках зямлі ёсць свае традыцыі будавання жылля? У нас звычайна будуюць дамы прамавугольнай формы. А ёсць народы, якія ствараюць круглыя дамы ці трохвугольныя. Лесік, мы з дзяўчынкамі і хлопчыкамі таксама хочам убачыць незвычайныя дамы. Вось бы паглядзець аднім вочкам. Калі ласка, калі не баіцеся холаду, давайте накіруемся спачатку да народаў поўначы. Ой, які прыгоженькі дамок! Здаецца, што ў ім жывуць гномікі. Такія будынкі маюць назву іглу, а жывуць у іх эскімосы. Цікава, а з чаго яны зроблены? Здаецца, што са снегу. А так і ёсць. На поўначы не так лёгка знайсці будаўнічыя матэрыялы. Таму і некаторыя дамы робяць з таго, што пад рукой, а гэта лёд. Мне здаецца, што ў іглу можна адразу змерзнуць. Унутры эскімосы высцілаюць усё скурамі жывёл, так што там утульна і цёпла. А якія дамы будуюць у спякотных краінах? Як вам такі кругляш? Прыгоженькі! Ён мне нагадвае колобка. Лесік, дом не так называецца? Такі дамок называецца рандавель. Будуюць яго народы паўднёвай Афрыкі з каменя, пяску, зямлі і гною. А дах гэта галінкі трыснягу. Ён такі маленькі, мне здаецца, што ў ім немагчыма стаяць. Гэта толькі на першы погляд. На самой справе рандавель можа лёгка ўмясціць вялікую афрыканскую сям'ю. Зато і афрыканцам не трэба ад холаду хавацца, як эскімосам. У рандавелю можна наадварот цудоўна адпачыць ад спякоты. А яшчэ дзе-небудзь будуюць такія круглыя дамы? Як вам такі падабаецца? І кукваны. Ку-ку, што? Можа, гэта дом для зязюлек? Збіраюцца пад такім круглым дахам птушачкі і кукуюць сабе. Некаторыя нашы зязюлькі адлятаюць у вырай у Афрыку. Можа, яны і бачылі такія круглыя домікі. І расказвалі мясцовым жыхарам пра будынкі ў Беларусі. Можа і так.
а гостинные жыхары африканских Ікукваны пачастуюць наших зязюлек мясцовымі прысмакамі. А з чаго такі дом пабудаваны? З таго, што расце ў Афрыцы. З бананавых лісцяў і трыснягу? Менавіта так. Много вы сёння даведаліся? Цяпер ніколі не пераблытаеце іглу, рандавель і Ікуквана. Можете пытацца ў сваіх сяброў, ці ведаюць яны, што гэта такое. Ага. Адразу дазнаемся, хто уважліва глядзіць добраранак, а хто не. Сябры, а зараз я прапаную пабыць архітэктарамі. Ведаеце, хто гэта такія? Людзі, якія прыдумваюць, як будуць выглядаць розныя будынкі. Дакладней, праектуюць іх. А вы не хочаце прыдумаць дом будучага? Якой формы ён будзе? Колькі ў ім будзе паверхаў? І ці будуць балкончыкі? Можете намаляваць такі дом, а малюнкі даслаць нам. Самыя цікавыя варыянты мы абавязкова пакажам усім гледачам нашай праграмы. Адрас памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. А зараз я прапаную зрабіць невялікі перапынак і паглядзець наш ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, а вы ўжо вырашылі, у якіх касцюмах будзеце на навагоднім ранішніку? Я яшчэ вырашаю, але ведаю, што ў мяне будзе самая прыгожая сукенка. А я амаль што падрыхтавала сабе касцюмчык. Хачу быць гердай сказкі пра снежную каралеву, толькі ў мяне пакуль што цёплай муфты няма. Вось такая падыдзе. Ой, якая прыгоженькая! А вы ведаеце, як з'явілася гэтая дэталь зімовага касцюма? Лесік, падкажы нам. Раней, каб трымаць рукі ў цяпле, карысталіся доўгімі рукавамі. Але гэта было не вельмі зручна. І ў 16 стагоддзі ў Італіі зімой дамы пачалі хаваць рукі ў мехавыя цыліндры. Уяўляю, як ім было цёпла. Менавіта так. Праз некаторы час муфтамі сталі карыстацца і мужчыны. Гэта было абавязковай дэталлю зімовага касцюма. Напэўна, моднікі таго часу стараліся паказацца ў самых розных мадэлях. Менавіта так. Для муфтаў бралі футра з доўгім ворсам, упрыгожвалі яго вышыўкай, шоўкам і пер'ем. У такіх муфтах, напэўна, хадзілі не толькі па вуліцы, але і дома. Менавіта так. З муфтамі не разлучаліся ўвесь дзень. У іх былі невялікія кішэні, каб трымаць розныя дробязі. Муфта была замест сумачкі? Усё так. Насіць муфту было цёпла і зручна. І некалькі стагоддзяў яны былі амаль што ва ўсіх жыхароў Еўропы. І вы, сябры, зімой не забывайцеся на муфты, пальчаткі і рукавічкі. Дамовіліся? А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. Сёння мы жадаем вам самага добрага настрою і цудоўных сяброў. І няхай здзейсняцца вашы запаветныя жаданні. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!